Мы тое, што мы ядзім, так у старажытнасці казаў яшчэ Гіпакрат. Аднак, мяркуючы па апошніх трэндах, яго словы зноў сталі актуальны. Прычым гэта яшчэ перарастае і ў трэнд, на які арыентуецца гастранамічная мода нашай краіны. Загаварылі пра экапрадукцыю яшчэ некалькі гадоў таму, а вось рашыцца заняцца гэтай справай рызыкнулі, калі можна так сказаць, нямногія. Анастасія Андрыянова сярод тых, хто спрабуе. 10 гадоў таму проста задумалася над якасцю ежы для сям'і. Прывезеныя вясной з вёскі пучкі зеляніны, безумоўна, радавалі смакам, што і падбіла займець свой агарод. Пачаліся вялікія пошукі маленькага кавалка зямлі, знайшлі на гарадочыне, у далечыні ад прамысловых прадпрыемстваў, шумных аўтамабільных дарог. Возникла идея, что надо детей, свою семью и своих близких обеспечивать своими продуктами, натуральными, без каких-либо добавок. Поэтому мы решили купить землю и выращивать свою продукцию. Началось это около 10 лет назад, и начали мы со свиней и с баранов. Сейчас мы расширились уже за 10 лет, у нас очень много животных по меркам личного подсобного хозяйства. У нас есть свиньи, гуси, утки, бараны, козы и другие животные. Поэтому сейчас мы на полном самообеспечении. Рядом нету ничего. Тут гравийка, тут нету асфальтов. Ближайшее поселение, грубо говоря, там за 5 километров большое. Животноводческие комплексы находятся около 10 километров от нас. То есть мы свободны от загрязнений. Сама Анастасія, дарэчы, віцяблянка, а па адукацыі яшчэ ветурач, таму цяжкасцю асвоіць такія гарызонты ўвогуле не было. Хаця спачатку асабліва і асвойваць няма чаго было. Гаспадары 8 гадоў чакалі, каб землі, якія раней былі занятыя пад сельскагаспадарчыя патрэбы мясцовага прадпрыемства, перавядуць дыханне і ачысціцца ад тукаў і ўгнаенняў, якія ўносіліся сюды гадамі. Толькі пасля прыступілі да іх апрацоўкі, прычым выключна механічнай, а тэхнікі хапае, ни на миллиметр земли тут не трапило ни кропля химикату ти гербициду. У вас есть своя картошка, да, там свой участок Да. с картошкой, в том числе и там. Как все-таки удается вырастить тогда урожай? Земля дает нужное. То есть это постоянная прополка, это рыхление, и вот дожди идут, все, полив. И все будет. На обслуживание хозяйства уходит достаточно много времени. То есть это утром, это 1,5 часа моего времени, чтобы обойти всех животных, посмотреть, все ли хорошо, накормить, напоить. И вечером 1,5 часа это уходит на то же самое, потому что контроль должен быть ежедневный. То есть 3 часа в день моего времени только на животных. А если какая-нибудь еще работа, например, сенокос, то это мы уходим все на 2 дня безвылазно. Сёння ў гаспадароў набыты ўчастак зямлі мае статус асабістай падсобнай гаспадаркі. На ўскрайку вёскі іх угоддзі складаюць каля 3 гектараў. Гэтага хапае, каб было дзе разгуляцца іх жыўнасці, а гэта куры, авечкі, в'етнамскія свінні, індыкі. Усе на вольным выпасе, таму з абмежаванняў у іх рацыёне толькі вялікі плыт. На прысмакі ў якасці камбінаваных кармоў ці дабавак тут накладзена табу. З экалагічна чыстых траў тут рыхтуюць кармы на зіму. Дарэчы, першы укос ужо на днях паспелі сабраць, чакаюць другі і трэці, паколькі ніякіх прымесяў у кармы не дадаюць, іх прыходзіцца назапашваць больш. Увеличивается ли количество того же сена для того, чтобы вот это вот поголовье зимой содержать? Конечно. Минус в экологически чистом выращивании в том, что животные растут медленнее, то есть чем на комбикормах. То есть это та же курица, например. На птицефабриках она вырастает за 2 месяца. Она уже полноценная для реализации. Тут курице надо расти почти год, чтобы она была хорошая, большая. Поэтому затраты на корма увеличиваются намного, но это того стоит. Разница изначально была большая, то есть фермерские продукты, они не такие вкусные, они не такие насыщенные, чем магазинные. Но со временем ты, когда начинаешь есть фермерское, натуральное, свое, ты уже не можешь есть магазины. Оно становится невкусным, оно становится приторным, курица становится безвкусной. То есть все перестраивается весь свой организм. Он становится рецепторы более лучше работают, и тебе это все очень нравится.
Цяпер не толькі самі гаспадары, іх сябры і знаёмыя ўжываюць экалагічна чыстыя прадукты. Частка ідзе на продаж. Вядома ж, маштабы вытворчасці не прамысловыя, а попыт значна перавышае гэтыя аб'ёмы. Папулярнасць апошнім часам на экапрадукцыю ўзрастае ў геаметрычнай прагрэсіі. Дарэчы, каб сваю прадукцыю пастаўляць не толькі на айчынны рынак, а і за мяжу, гаспадары атрымалі сертыфікат еўрапейскага стандарту. Пакуль толькі на мёд, у планах на ўсё астатняе. Крытэрыі для атрымання падобныя на адбор касманаўтаў перад палётам, нават па часе. Мы получали европейский сертификат экологической продукции. Это у нас приезжали, проверяли всю пасеку, проверяли, из чего делают мед, то есть это пастбище все проверяли, из какого строительного материала они строят, то есть это воск откуда взят, матки откуда взяты. То есть это сложный процесс, да. На этот процесс шел более года. Компетентные органы, они выезжают на проверку, они заинтересованы в правильной технологии производства всех процессов. То есть они, как я уже говорила, проверяли пастбища на наличие нитратов, нитритов, на наличие в домиках в меде антибиотиков. Помимо этого, что они проверяли, еще была проверка меда. То есть это большой список протокола испытаний, где все позиции, которые важны для человека, для пищевой промышленности, все были учтены. И мы его благополучно прошли. Пакуль пахваліцца сертыфікаванай экапрадукцыяй еўрапейскай якасці ў віцебскім рэгіёне могуць яшчэ дзве гаспадаркі, але іх профіль крыху адрозны, яны займаюцца раслінаводствам. Для прыкладу, у Глыбоцкім раёне вырошчваюць грэчку. Тут таксама ніякіх хімічных дабавак ва ўсім працэсе ад пасеву насення да збору ўраджаю. Зялёную грэчку прадаюць і за мяжу. Аднак гаспадар жартуе, што першапачаткова стаіць задача забяспечыць экапрадукцыяй суайчыннікаў. Дарэчы, зялёнай прадукцыі зялёны сігнал дадуць. Віцебскі аблвыканкам, каб стымуляваць фермераў да вытворчасці прадукцыі з прыстаўкай эка і гарантаваць рынак збыту, вядзе перамовы з прадстаўнікамі адной з буйных гандлёвых сетак, каб стварыць асобны аддзел з экапрадуктамі. Гэта дазволіць вырашчанаму пры арганічным земляробстве не згубіцца сярод іншых прысмакаў. Эксперты не выключаюць, што кошт такога тавару будзе вышэйшым, аднак што даражэй, здароўе ці грошы, кожны ўправе выбіраць самастойна.